Вітаю ўсіх яшчэ раз, з вами па-ранейшаму Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі. І працягнем мы гэтае абмеркаванне разам з маім госцем, кіраўніком цэнтра «Еўрапейскі дыялог», дарадцам Светланы Ціхановскай па парламенцкім супрацоўніцтве і канстытуцыйнай рэформе Анатолем Лебедзькім. Добрый дзень, спадар Анатолий. Вітанні усім і кожнаму. От я калі кожны раз читаю канстытуцыйная рэформа, адразу ўзгадываю каментары, якія пишуць: ну що там Лебедзька, 10 гадоў піша ўсё праект новай канстытуцыі, ці хутка ўжо закончыць. І не апошні і не першы раз адказваю, што праект канстытуцыі новай Беларусі напісаны за 2 гады. Але гэта не кропка, таму што калі мы написали проект Конституции новой Беларуси, мы зразумели, что мы не выконали запыт 2020 года, запыт тых сотен тысяч миллионов людей, которые вышли на улицы, которые сказали, что нам потребны такие радикальные реформы, а не косметичные. И тому мы протягнули просто працу. Зараз мы працуем над пакетом проектов законов, у дополнения и развития проекта Конституции. Робим важную, актуальную справу, якую мы верим. На гэта яшчэ будзе попыт. Ну, можа быть, мы калі паспеем, вернемся, закранем гэтае пытанне. Давайте, ведаеце што, я хочу працягнуць такую, можа быть, дыскусію на тэму, якая вельмі так узняла настрой і тэмпературу ў нашым чаце пасля вот размовы з Валерыем Кавалеўскім, які быў перад вами, і мы там закранули тэму круглага стола, прапанова якога была агучаная Денисом Кучынскім. І гэтая тэма круглага стола вельмі негатыўная была прынятая вот групай людзей, у тым ліку Валерыем Кавалеўскім. І я здзіўлена ў яго пытаюся: ну вы ж самі за змену стратэгіі, за нейкае там паразуменне, можа быть, нават перамовы с Лукашенком, а ідэя круглага стола у вас выклікае абурэнне. Вот, ну і ён кажа, што гэта не своечасова, гэта, ну, я думаю, вы чыталі ўсё гэта, а наши слухачы слухали гэтыя каментары. У вас, наколькі я ведаю, іншае бачанне вось гэтай ідэі круглага стола, і тут не тое, што яны сарваць могуць там перамовы, а што яны выклікаюць страх у Лукашэнкі. А чаго яму баяцца? Добрае пытанне, як пролог да важнай дыскусіі. І я прапанаваў бы, каб мы глядзелі і бачылі ўсю карцінку цалкам, а не яе фрагменты. А калі так, то старт быў у Брюсселі, калі Светлана Ціхановская агучыла эту ініцыятыву магчымага круглага стола з часткай номенклатуры. І на гэта так была спакойная рэакцыя. Таму што калі было? Гэта было па часе, ну там, калі у яе была паездка ў парламенцкую асамблею НАТО ў Брюссель, і яна выступала перад дэпутатамі. Вось бачыце, нават вы не заўважылі, вельмі зацікаўленыя. Чаму? Таму што гэта была, ну, такая агульная ініцыятыва, якіх гучала, і нават гэта ініцыятыва ў розныя часы яна ўзнікала ў павестцы дня. Але праз там нейкі час Кучынскі дае інтэрв'ю «Зеркала», і ён ужо гаворыць аб імплементацыі гэтай ініцыятывы, практычнай рэалізацыі. Як толькі вось закранулася пытанне практычнай рэалізацыі, тут падняўся такі перапалох, вэрхал. І што мы наглядаем? Першае, магутная DOS-атака на «Зеркала», прычым не на сам інфармацыйны ресурс, а менавіта на гэтае інтэрв'ю. 2 дні ідзе DOS-атака. Літаральна на наступны дзень Валер Кавалеўскі, якога вы узгадвалі, выходзіць з вялікім пастом, сэнс якога таксама дзіўны для мяне. Маўляў, не чапайце, не перашкаджайце Трампу наладжваць адносіны з Лукашенко. Яшчэ праз дзень Лукашенко збірае дыпламатаў і гаворыць: працуем з Трампам, гэта акно нашых магчымасцей. Яшчэ праз дзень Лукашенко едзе ў Пуцін, і моя версія, што ён туды паехаў, каб атрымаць візу, дазвол на пашырэнне сваіх стасункаў з Белым домам. Вот гэта ўсё палатно. І з гэтага я раблю 2 высновы. Першая выснова у наступным. Беларускі рэжым вельмі
хваравіта рэагуе вот на гэту практычную ініцыятыву з амерыканцамі. Вельмі хваравіта і балюча. І ён хоча, каб гэта было цалкам манаполіяй рэжыма, каб это заставалася под іх куратарствам. І другое, гэта тое, што Лукашенко не хоча мець канкурэнтаў, а канкурентам можа быць толькі Святлана Ціхановская. І таму вот это досатака, таму яны запускаюць з нішы Прайгермана, там вот Валер Кавалеўскі выходзіць і астатнія. Не патрэбна Лукашенку тут канкурэнцыя, і ён хоча вярнуць сабе суб'ектнасць і легітымнасць, і ён разумее, што праз Европу гэта зрабіць немагчыма, ёсць нейкая магчымасць, такая перспектыва, можа далёкая, але гэта Амерыка. І вось таму і такая рэакцыя мы бачым ад рэжыма, хваравітая, ад нішы Прайгермана хваравітая. Ну, а на мой погляд, яна такая прагматычная, скіраваная у першую чаргу для працы на амерыканскім накірунку. Гэта не супадае з еўрапейскім. Я просто удакладню, ну але вы, атрымліваецца, паставілі то есть Кавалеўскі у нішы Прайгермана, то есть ён працуе, і вось гэты артыкул, і вось гэтая рэакцыя, гэта у парадыгме інтарэсаў рэжыма? Ну, ведаеце, што такое ніша Прайгермана? Яна заўсёды была. І тут не ў прозвішчах пытання. Заўсёды быў запыт ад рэжыма на супрацу з нейкай часткай грамадзянскай супольнасці. І мы наглядаем 30 гадоў, тут былі ўсплёскі свае і падзенні. І так, на сённяшні дзень падымаецца запыт на тое, каб працаваць з часткай грамадзянскай супольнасці. Тая, якая будзе так ці інакш прама ці ўскосна дапамагаць рэжыму вырашыць вот эту галоўную задачу. Галоўная задача рэжыма – легітымізацыя і суб'ектнасць. І калі нехта з дэмакратычнай супольнасці, з апазіцыі дапамагае, і тут перасякаюцца інтарэсы, ну так, на гэта будзе попыт, эта ніша будзе павялічвацца. Праз нейкі час яна можа скукожыцца. Ёсць жа меркаванне, што і ён сам про это казаў. Ну, тут можна, конечно, сказаць, што ён кажа, это там дзяліце на 10, але кажа, што шо мне там вашае прызнанне, ваша легітымізацыя. Але ў той же самы час мы разумеем, што грошы, санкцыі, вось гэта для яго важна. І калі мы кажам пра санкцыі, ну што там тая легітымізацыя? Ну, ёсць нема. Галоўнае, вот па гэтым трэку адмену санкцый, па гэтым трэку ідзе праца. Глядзіце, я тут не раздзяляў. Інтарэсы ёсць і эканамічныя, і палітычныя. Ну, пра эканамічныя кажа і сам Лукашенко. Сабраў дыпламатаў і кажа, наперад, давайте гандлёвыя стасункі мы будзем пушыць там. Палітычнае таксама важна для Лукашэнкі. Ён у 20-м годзе страціў легітымнасць унутры краіны, і ўпершыню гэта, але ўнутры краіны ён можа не зменіць сітуацыю, але ён можа зрабіць карцінку. Ну, глядзіце, мы перагарнулі старонку, і ніхто там не выйдзе на вуліцы ў Брэсце ці Жабінцы і не скажа, што гэта не так. Людзі будуць маўчаць. То бок карцінку ён можа стварыць. Складаней з міжнароднай прызнаннем на сённяшні дзень. Еўропа гэта для Лукашенка, ну, такая вечная мерзлота. Тут усё замарожана. І ў бліжэйшы час я не бачу, каб сітуацыя змянілася, а змяніць яе за кошт Словаччыны і Угоршчыны немагчыма. Тут іншыя галоўныя актары на еўрапейскім кантыненце. А вось Трамп гэта, ну, пэўны ўжо такі алгарытм з нейкай такой новай палітыкі, непрагназуемасці, і тут для яго ёсць рэальны шанец. І для яго гэта вельмі важна. Это важна для таго, каб умацоўваць свае пазіцыі сярод сваёй номенклатуры. Ведаеце, і генералам, і чыноўнікам, калі прыязджае там Гелах у Мінск, гэта, ну, такое важнае, што мы ж тут не ізаляваны, да нас прыязджаюць людзі з атачэння Трампа. Ён умацоўвае сваю вертыкаль, тых людзей, на які ён апіраецца. Калі ён будзе ўвесь час ездзіць толькі ў Азію, толькі ў Афрыку, ведаеце, сярод чыноўніцтва будзе такая, ну, размова там на летніку, не ўсё так нармальна. Таму ён умацоўвае сваю вертыкаль, і ён пасылае ясныя сігналы сваёй
выбаршчыкам, хай гэта там 10-15 электарат такі моцны, але ім таксама трэба падпітка пазітыўнымі нейкімі навінамі. Таму я недацэньваў бы вот эту палітычную састаўляючую. Больш таго, калі ён праб'е гэта на амерыканскім рынку, то ён робіць актыўнымі на гэтым этапе тую Славаччыну, тую Угоршчыну, а там глядзіш яшчэ нейкі пойдзе раскол. І таму для яго это вельмі важна. І што яшчэ трэба не забываць, для Лукашэнкі легітымнасць і суб'ектнасць на міжнароднай арэне гэта азначае, што павадок, на якім ён знаходзіцца ад Пуціна, можа стаць даўжэйшым. А Лукашенко вот у сённяшняй сітуацыі хадзіць паміж струменьчыкамі, прабачце, пісаючага Пуціна, это таксама не кумільфо. І ён паехаў, на мой погляд, у Маскву, гэта яго ініцыятыва цалкам. Бо інакш не сказаў бы там прэс-сакратар Пуціна, што гэта прыватны візіт. Ён паехаў, каб пераканаць Пуціна, што яму трэба большыя магчымасці размаўляць з амерыканцамі. Так што тут палітычная і эканамічная састаўляючая, як левая і правая нага. Мы гэта працягнем. Я просто хочу трошку вярнуцца да тэмы круглага стола, але вось такое пункту гледжання. Спадар Анатоль, мы ж с вами, як гэта казаў там у та самае, першы год замужам. Ну, можно сказать, да, так, люди раньшего времени. Мы з вами назіралі гэтыя працэсы палітычныя, якія адбываліся цягам гэтых 30 гадоў, і ідэя круглага стола, яна не новая. Але так, по-моему, ні аднаго разу нормально і не адбылося. Это яшчэ у свой час нават спрабавалі, як же ж это нямецкія... Кансультатыўна-наглядальная група. Да. Вот ВІК тады прапанаваў гэтую ідэю, Лукашенко нібыта пагадзіўся, ужо там нібыта ўсё сабраліся, і нават на гэтым этапе абламалася у тыя часы, 20 гадоў таму. Што змянілася? Цяпер ён гатовы? Вот як вы лічыце ўвогуле перспектыва самого этого правядзення? Ну, вельмі добры накірунак дыскусіі, на мой погляд, таму што людзі больш маладзейшыя, іх больш сядаць сярод гледачоў, слухачоў і не памятаюць гэтых часоў. Тут пытанне тэрміналогіі. Калі мы гаворым пра перамовы ў іх класічным вызначэнні, то за гэты час, за 30 гадоў, былі зроблены 2 спробы, каб у Беларусі запусціць працэс перамоў. А што такое перамовы? Перамовы – гэта калі вызначаныя бакі. Вось вы і я. Калі у вас ёсць мандат, і ў мяне ёсць мандат. Калі у нас ёсць узгоджаная павестка дня. Вот гэта ёсць перамовы класічныя. І яны, спроба іх была у 97 годзе, 1997 годзе, і тады суб'ектамі былі Лукашенко і Верховны Савет 13 склікання, які Лукашенко разагнаў, але які прызнавалі як суб'ект, легітымны суб'ект, міжнародная супольнасць. З таго боку быў Іван, міністр замежных спраў, і з гэтага боку былі Карпенка, Краўчанка і хто ж яшчэ, і Грыб, а з того былі 3 таксама прадстаўнікі. І была павестка дня, гэта была змены ў Канстытуцыі. Дык вось вынік, гэта быў перамоўны працэс, вынікам быў толькі адзін, што Краўчанка атрымаў пасаду амбасадара ў Японіі. Все, яны завяршыліся нічым. А вось другая спроба, 99 год, ВІК, кансультатыўна-наглядальная група, тады былі 2 бакі ад Лукашэнкі і палітычныя партыі, а пасярэднікам выступаў ВІК, які меў мандат ад АБСЕ. І вось тады я б сказаў бы, што быў поспех. Там было 2 пытанні ў павестцы дня: доступ апазіцыі да дзяржаўных мас-медыя, а другі пункт – правядзенне выбараў па стандартах АБСЕ. І гэты поспех можна памацаць рукамі. Ёсць дакумент, які быў парафіраваны з таго боку і з гэтага боку. З нашага боку гэта быў Пастухоў, які меў паўнамоцтвы паставіць подпіс, а там быў Сазонаў, памочнік Лукашэнкі. І гэты дакумент быў, там было напісана, колькі радкоў у медыа, колькі хвілін на тэлевізіі атрымоўвае апазіцыя.
Гэта быў канкрэтны дакумент. Другое, што Лукашенко выдаў распараджэнне аб стварэнні адмысловай рабочай групы, якая мусіла весці ад улады перамовы па змяненню заканадаўства датычна выбараў. І там былі 4 ці 5 намеснікаў міністра ўключаны. То бок таксама практычны вынік быў. І Лукашенко пасля гэта з'ездзіў у Стамбул, падпісаў паперу аб неабходнасці дыялога у Беларусі, і вось тады ён скарыстаў якраз рознае вызначэнне перамовы і дыялог. Ён сказаў, ну перамовы гэта вот то, на што было, а дыялог гэта шырокі. Значит, я ад гэта адказваюся і буду весці шырокі дыялог з усімі там. І вось гэта была кропка. Таму тут можна сказаць так, келіх напалову поўны, і можна сказаць, у той час, які быў лепшы для Лукашэнкі, ён мусіў пайсці на перамовы, это для аптымістаў, а для песімістаў яны скажуць, а чым усё завершылася? Нічым. Больш пасля гэтага не было спробаў зладзіць перамовы. І тое, пра што мы сёння гаворым, гэта пакуль не перамовы, а гэта наладжванне нейкіх кантактаў, каналаў абмена інфармацыяй. І няма перамоў сёння амерыканцаў з Лукашэнкам. Ёсць проста каналы, па якіх ідзе абмен інфармацыяй, альбо прыезды, ад'езды людзей. Дарэчы, яшчэ адно, таксама у працяг дыскусіі з Кавалеўскім. Дарэчы, гэта пачатак гэтай дыскусіі паклалі мае размовы з Мошасам і Ніжнікавым, экспертамі Фінскага інстытута замежных спраў, якія сцвярджаюць, што ніякіх сапраўдных трэка перамоўнага паміж Вашынгтонам і Мінскам няма. Ёсць вот там цікаўнасць пэўная, такія разовыя візіты наскокам і гэтак далей. Кавалеўскі сцвярджае, што цягам года ўжо перамоўны трэк ёсць. То есть вас слухаючы таксама? Не. Я быў удзельнікам, жывым удзельнікам перамоўнага працэса 99-го года. Разам са Статкевічам, разам з Шушкевічам, дарэчы, была і партыя Пазняка там папрадстаўлены прадстаўнік. Вот гэта тады быў рэальны перамоўны працэс. І Валерий, як дыпламат, ён ведае, што такое перамоўны працэс у класічным варыянце. Тое, што на сённяшні дзень і блізка не падыходзіць да перамоўнага працэса. Хаця, на мой погляд, шансы для гэтага пэўныя ёсць. І таму вось праца з амерыканцамі ў накірунку магчымага нейкага круглага стала — гэта пачатак кансультацыі, пачатак размоў, які можа вывесці на нешта, а можа і зноў чарговы раз прывесці ў тупік. Але пачатак кансультацый гэта каго з кім? То есть паколькі Кучынскі гэтую ідэю агучыў у Вашынгтоне прадстаўніку адміністрацыі Трампа, то гэта што, павінен хтосьці адміністрацыі, умоўны там Крыс Сміт падчас чарговага візіта і сустрэчы з Лукашэнкам сказаць: да, кстати, тут вот за дзвярыма стаіць Ціхановская з Лябедзькам, так што давайте пачнем тут нейкія так кансультацыі ці там перамоўны там працэс, ці як там правильно сказаць? Ну, так, гэта магчыма, потому што абменьвацца інфармацыяй у закрытым рэжыме гэта даволі бяспечна. І гэта можна рабіць. І можна рабіць зандаж сітуацыі. І я думаю, што беларускі бок таксама на сур'ёзнасць яго намераў рабіць нешта на амерыканскім накірунку, это было звязана з вяртаннем Пяткевіч у рэальную палітыку. То бок спачатку ўсё ж такі вызначаецца, ці ёсць цікавасць, затым праз каго гэтая інфармацыя можа перадавацца. Я вот лічу, што якраз сямейства Пяткевіча, яны якраз атрымалі такі мандат на тое, каб нешта ретрансляваць. Хто з амерыканскага боку, я думаю, там некалькі ёсць кандыдатаў на гэтую місію, і мы іх ведаем, яны папрыязджалі усе ў Мінск, хто больш, хто менш. Таму закідваць такія ідэі, так, канешне, гэта магчыма. Паглядзім, я думаю, што ў бліжэйшы час вот гэты трохкутнік Беларусь, ЗША, Расія, і ён дасць больш нам інфармацыі для разумення таго, што адбываецца і чаго можна чакаць. Я думаю, вось калі адбудзецца сустрэча Трампа і Пуціна, то для Лукашенка гэта такі добры знак, што ён ездзіў атрымаць візу ад Пуціна, і калі там наладжваюцца нейкія стасункі, то Лукашенко трапляе ў гэты трэк. Калі Пуціну можна, то чаму мне нельга на маёй дзялянцы нешта рабіць? Калі там будзе нейкі ступар, то, канешне, Пуціна
цалкам кантралюе Лукашенко і можа просто не даць гэтую рэзалюцыю на яго камандзіровачныя ці яго людзей у Вашынгтон. Але пры ўсёй павазе я ўсё адно вось у гэтым раскладзе, які вы зараз апісвалі, і ў гэтых цікавасцях, якія ёсць у розных бакоў там і Мінска, і Масквы, і Вашынгтона, я не бачу месца для дымсхілаў. Чаму? Вот у Вашынгтона ёсць свая пэўная цікавасць, што ён хоча атрымаць ад Лукашэнкі. Лукашэнкі ёсць, што ён хоча атрымаць ад амерыканцаў. Дзе тут месца дымсхілам? Для таго, каб было месца дэмсілаў, у нас патрэбна, каб былі хаўруснікі у Вашынгтоне і у Брусэлі. Ну, гэта відавочна. Самі па сабе дэмакратычныя сілы сёння могуць пра нешта казаць, але яны не могуць аформіць заяўку на сваю прысутнасць, на сваё прадстаўніцтва. Нехта павінен лабіяваць нас. Ну, гэта нармальны працэс. Мы бачым, што ўкраінін, там цэлая дзяржава, цэлая краіна, Зеленскі з яго там рэпутацыяй, з яго крэдытнай гісторыяй, і то ён, каб быць недзе, ён апелюе да еўрапейскіх хаўруснікаў. Таму тут не трэба рабіць выгляд, што мы тут нейкія крутыя. Ну так, нам трэба працаваць з адміністрацыяй Трампа, нам трэба ствараць шырокую кааліцыю у Еўропе. І гэта вот адказ на пытанне, калі людзі гавораць, чаму, што там робіць Ціхановская? Ну, сустрэлася там з прэзідэнтам, сустрэлася з спікерам, і гэтак далей. Шановны, гэта вот якраз і гэта выбудоўваецца. Вот магчымасць у нейкі час X, каб гэтыя людзі сказалі «не». Вот калі гэтага не будзе, то не будзе прарыву там у эканамічным накірунку ці ў нейкім палітычным. Нехта мусіць за цябе замаўляць. А ўзровень гэтага, дзе гэта замаўляецца і прамаўляецца, ён сапраўды да сённяшняга дня высокі, таму што мы там чытаем, скажем, у тэлеграм-канале там Ціхановскай ці там рассылку, якую прэс-сакратарка Ганна Красуліна робіць, потому что там умоўна вот у Хельсінкі на канферэнцыі там такой-то было заяўлена, а потым я чытаю не на канферэнцыі, а на палях канферэнцыі, на там у зале, дзе збіраліся там не асноўныя удзельнікі і спікеры канферэнцыі, а там просто запрошаныя прадстаўнікі грамадзянскай супольнасці, і гэта было просто там нейкая там тэзісна, а вот падалі нам там пафас на гэта ўсё. Прапанова аб правядзенні круглага стола прадстаўніку Лукашэнкі, МЗС Лукашэнкаўскага, перададзеная где-то там вот каля ліфта падчас выпадковай сустрэчы. Так вы бачыце, узнікаюць узровень, так не, ну добра перадалі, але ўзровень. І тое, і другое абсалютна нармальна у практыцы супрацы. Абсалютна нармальна. Я ведаю выпадкі, калі менавіта вось у кулуарах дасягаліся куды большыя вынікі, чым на афіцыйнай нейкай сустрэчы. Ведаеце, калі, напрыклад, Святлана Ціхановская там прыязджае на сустрэчу спікерамі парламентаў 30 краінаў, тут будзе ўсё-такі некая такой выступ недзе пасярэдзіне. Таму што ты мусіш улічваць інтарэсы ўсіх, хто за гэтым сталом сядзіць, так? А калі ты сустракаешся сам на сам у кулуарах, але ты падрыхтаваны да гэта, і ты ведаеш, што табе трэба там атрымаць ад Мелоні там ці ад Мітерана, то, конечно, за гэтыя 5 хвілін ты можаш атрымаць значна больш, чым з гэтай вялікай сустрэчы саміта, там, івента ці гэтак далей. Таму нармальна, што ёсць кулуары і што гэта рабочая пляцоўка. І ты там можаш атрымаць вынікі такія ж самыя, як і на нейкім вялікім івенце ці саміце. Тут гэта нармальна. Это ўсё рабочыя інструменты. Гэта ўсё рабочыя інструменты. Таму трэба шчыра гаварыць, што так, кулуары, мы там працуем. Ёсць магчымасць выступаў на вялікім саміце, мы там працуем. Ёсць магчымасць проста патэлефанаваць. Ну, вот я некалькі разоў быў на сустрэчах, калі падчас гэтых сустрэч Ціхановскай напрыканцы яе суразмоўца бярэ сваю візітоўку і на зваротным піша свой прыватны нумар свайго тэлефона. Вот гэта ўжо круто. Вот это азначае, што у цябе ёсць давер, і ён адбудаваны, што ты можаш патэлефанаваць, калі ён кажа любы час, вы можете звяртацца. Вот гэта выйшы пілатаж. А дзе вам далі гэтую візітоўку? Ці на вялікім саміце, ці там каля ліфта, ці дзе, гэта ўжо не важна.
Давайте больш да таких прыземленых, як кажуць, все ж таки падзеяў і тое, што адбываецца. Калі трошачку прааналізаваць, куды мы па выніку гэтага ўсяго прыйшлі. Не вот гэтыя сустрэчы на ўзроўні там прэзідэнтаў, прэм'ераў і ўсё астатняе, а на ўзроўні таго, што акурат зараз у дадзены момант, ну можа ўжо скончылася, можа не, але ў Вільні, калі Міністэрства замежных спраў Вільні праходзіць пікет, які ладзяць літоўцы па ініцыятыве літоўскага дэпутата літоўскага сейма Сініцы з патрабаваннем пазбавіць акрэдытацыі прадстаўніцтва дэмакратычных сілаў Беларусі. Как бы вот вам вынік, да, скажа нехта. Як вы это ацэньваеце? А дзе пікет адбываецца? У Вільні, каля Міністэрства замежных спраў Вільні. Важнае ўдакладненне. Важное удакладненне. Ну не ў Мінску ж ён адбываецца, ну, конечно. Не каля офіса ж там Ціхановска. Но яны патрабуюць у міністэрства, каб яны анулявалі сваю выдаданую імі акрэдытацыю. І я думаю, што гэта ініцыятыва, гэта не толькі выклік, але гэтай магчымасці. А там дзень ці два назад Святлана Ціхановская выступала на радыё, на літоўскім радыё. І там была галасавалка. Вот як да гэтага ставіцца і аднесціся, так? І як адносяцца літоўцы, не беларусы, але выбарка была больш шырокая. Бо да міністэрства прыйшло некалькі дзесяткаў. Я паглядзеў відэо, якраз таксама пакуль ехаў да вас. Некалькі дзесяткаў прыхільнікаў Сініцы. Ну гэта нішто. Вот калі прыйшло там 1000, як ён сказаў, што вот запісаліся 1000, вот, ён анансаваў, у мяне запісалася 1000 чалавек, якія прыйдуць, а прыйшло некалькі дзесяткаў. Ну так гэта азначае параза сярэдзіна працоўнага дня, што вы хочаце, працуюць людзі. Ну хай гэта ж не мы з вами замаўлялі, Сініца мог замовіць і больш комфортны для тых, хто папрацуе. Правильно, гэта ж дэмакратыя. Там жа не будзе табе старшыня там ці намеснік мэра там выпісваць, калі табе даць. Але разам з тым я вяртаюся вось да гэтай размовы Святланы Ціхановскай у студыі і да гэтай галасавання. Але там больш за 60% сказалі, окей, хай працуе Святлана Ціхановская, мы пазітыўна да гэтага ставімся. Недзе за 30% сказалі так, што ёсць праблемы, ёсць невызначаны, але большасць літоўцаў на баку нас. А гэта дэмакратычная супольнасць. І мы ведаем, што у Літве там 14% галасавалі за прарасійскага кандыдата ў прэзідэнты. То бок база для Сініцы, яна ёсць. Але калі мы глядзім у разрэзе краіны ў цэлым, такой праблемы не існуе. А тое, што ёсць розныя апазіцыі, ну дык гэта ж не схаваеш. Это толькі ў Беларусі там усе 100% вот на сённяшні дзень быццам, вот каб там правесці пікет, ніхто б не прыйшоў бы сёння, правильно? Ніхто б не прыйшоў бы. Таму нармальна, і я бачу пэўную кансалідацыю. Можа, Сініца працуе на сябе. Ён маргіналізаваны такі палітык. Яго цэлая партыя, але ён толькі адзін у сейме. Прабачце, 141 дэпутат, а ты адзін. І з ім не трэба змагацца, трэба глядзець на тых, вот, сколькі прыйшло, каб прыйшло там 1000 чалавек, это для нас было праблема, і трэба было б думаць, як працаваць з гэтай 1000, а не з Сініцай. Але мы бачым і кансалідацыю, і эліты, і грамадства. МЗС даў ясны адказ на тыя пытанні, якія ён агучыў. Мы бачым, што нават калегі па партыі Сініцы, яны зараз ад яго адмяжоўваюцца, а гэта падкрэслівае невялікая такая крайне правая партыя у Літве. Таму так, добра, што такія экзамены і ёсць для нас. Добра, але давайте ўсё ж таки да пэўнага падсумавання, але таксама я так рыхтаваўся і можа быць нечакана для вас, але я хацеў бы таксама скарыстацца з вашым досведам палітыка лідера партыі палітычнай, які шмат гадоў усё ў прынцыпе жыццё працаваў унутры Беларусі, які выдатна ведае, што палітычная сіла, палітычная структура павінна найперш абапірацца на грамадзянаў краіны, якую яны прадстаўляюць у сённяшніх умовах. На каго мы можам абапірацца? Я чую і ў прынцыпе у пэўнай ступені я згодны, што сувязі з людзьмі ўнутры краіны у дэмсілаў сёння вельмі мала з розных прычынаў. Расчаравання, дзейнасці спецслужбаў і гэтак далей.
але што ёсць, то ёсць. І ў гэтай сітуацыі каго прадстаўляюць на сёння дымсілы, на каго яны абапіраюцца, ці ёсць у іх казаць падставы, што яны прадстаўляюць інтарэсы беларусаў унутры Беларусі? Ну, паўнавартасны адказ на ваше пытанне зробіць выбары, калі яны будуць у Беларусі. Тады мы зразумеем, хто колькі мае падтрымкі і гэтак далей. Але гэта не адмаўляе той працы, якую трэба ладзіць сёння. Я ўжо даўно не лідар партыі і магу гаварыць тут, відаць, як эксперт. Ну, я да вашага досведу, да, як лідара партыі звяртаўся. Вось я гэтым і імкнуся займацца. Вось мы говорим пра канферэнцыю новай Беларусі. Я там буду рабіць прэзентацыю пазітыўнай альтэрнатывы і справаздачыцца, што мы зрабілі за гэты час. Вось я думаю, тое, што мы робім, гэта не толькі дзеянні ці нейкі рашэнне адкладзенага дзеяння там на некую перспектыву. Калі мы говорим пра, напрыклад, канцэпцыю аб люстрацыі, то гэта ёсць праца непасрэдна з беларусамі ў Беларусі. Калі мы говорим пра праект закона аб мясцовым самакіраванні, тое ж самае. Аб палітычнай сістэме, аб судовай сістэме, гэта ёсць праца з людзьмі ў Беларусі. І гэта адна з тых магчымасцей, якія ў нас сёння ёсць. Бо большасць людзей, калі ты ім скажаш, што дыктатура гэта дрэнна, ён скажа, я без цябе гэта ведаю. А скажы, што ты прапануеш як альтэрнатыву. І мы гэту прапанову робім. І я вось атрымоўваю зараз сігналы, што, напрыклад, па той жа ілюстрацыі, ну, вялікая колькасць там сігналаў, што чыноўнікі вельмі хочуць пачытаць, а што будзе, калі вось гэта будзе ажыццяўляцца на практыцы. У нас ёсць запыт на тое, як арганізаваць жыццё там у рэгіёнах, там па мясцоваму самакіраванню. Гэта запыт ад людзей, якія мы атрымоўваем з Беларусі. Гэта вельмі канкрэтны накірунак, які, на мой погляд, гэта дзверы у Беларусі, якія ідуць. І таму я гэтым асабіста займаюся і лічу, што гэта важна. Ну, ёсць ўсё ж такі іншыя каналы. І тыя ж інфармацыйныя рэсурсы, у тым ліку, і Еўрарады, калі я чую, што там, паглядзіце там падпіскі і ўсё астатняе, а я ведаю іншыя прыклады. Таму што кантакты ў мяне захаваліся практычна з усімі рэгіёнамі ў Беларусі ад людзей. І я ведаю, што зараз ёсць такая сетка мультыплікатараў. Тыя, хто глядзяць, слухаюць там Еўрарадыё, там Свабоду, там інфармацыйныя рэсурсы Святланы Ціхановскай, і людзі, прыклад, ведаюць, хто гэта. Яны не самі не заходзяць на гэтыя рэсурсы, але калі прыязджаюць на летнік, то там ёсць сярод іх там Палыч ці Анна Іванна, якая гэта ведае. І да яе звяртаюцца, яна ретранслюе. І вот для нас это таксама магчымасць вот пра гэту нефармальную сетку, якую немагчыма кантраляваць, не рэжыму ўнутры, там не нам, але праз гэтых мультыплікатараў людзі даносяць нейкія наратывы, якія яны бачаць, якія яны чуюць. Таму захоўваюцца такія магчымасці. І не трэба ўжо тут пасыпаць галаву пеплам, што ўсё прапала. Але калі казаць увогуле пра тое, дзе сёння апынулася нашае грамадства, увогуле, ну, можна, конечно, падзяліць, бо у прынцыпе розныя умовы, частка грамадства большая, якая знаходіцца ў Беларусі, частка грамадства, якая знаходіцца ў вымушанай эміграцыі, але калі вот казаць агулам, вот дзе мы на сёння апынуліся і ці ёсць бачанне хоць нейкае на сёння па выніку гэтых вось гадоў, куды ісці, у якім кірунку далей? Ну, дзе мы былі там у 15-м годзе? Мы былі у такой аўтарытарнай сістэме. Дзе мы праз 5 гадоў мы у такой жорсткай аўтарытарнай сістэме з яўнымі праявамі дыктатуры. Вот і пра якасць сітуацыі. Натуральна, што аўтарытарны рэжым, ён адрозніваецца ад дыктатуры. Таму у цэлым вот сітуацыя ў гэтым плане істотна пагоршылася. Але я падкрэсліваю, што рэжыму не ўдаецца зрабіць, ён не можа змяніць сітуацыю ўнутры краіны. Глядзіце, у нас вось у 10-м годзе былі даволі такія масавыя выступы людзей. Была вуліца, была турма, амерыканка, валадарка, і тысячы людзей былі затрыманыя і пасаджаны. Я адзін з іх, і добра гэта памятаю. Лукашенко тады разруліў сітуацыю прыкладна за 2 гады. А ў 15-м ён навогул стварыў файныя для сябе камфортныя адносіны з Захадам. Зараз прайшло 5 гадоў. І мы бачым, што яго няма
інструменты ёсць, але ён іх не можа выкарыстаць. За 5 гадоў ён не разруліў гэтую сітуацыю. У Еўропе, я падкрэсліваю, гэта наогул сітуацыя для яго паганая, а з амерыканцамі яшчэ таксама невядома, куды гэта выруліць. Гэта азначае, што ён не можа змяніць настроі людзей. Вот тое, што ў галаве. І таму, калі мы паглядзім нават заканадаўства, што апошняе, большыя магчымасці для сілавых структур. Это азначае, што там страх, што там боязнь. Яны могуць колькі заўгодна рабіць заявы, што Ціхановская ніхто, дэмакратычныя сілы нішто, і пра гэта скажуць 1000 прапагандыстаў. А потым Міністэрства замежных спраў адным сваім прэс-рэлізам усё гэта перакрэсліць. Яны падкрэсляць, што і Ціхановская гэта конкурент, і не толькі на амерыканскім рынку, і што партыі, там, медыя і ўсё астатняе, гэта застаецца для іх выклікам і пагрозай. І гэта мы бачым, гэта таксама факты. Это вот самыя свежыя факты, якія мы наглядаем. Таму зараз дыктатура, і, канешне, многія б хацелі лепш быць у аўтарытарнай сістэме, чым пры дыктатуры, і ўзгадваць гэта з ностальгіяй. Мы ведаем, што многія аказаліся непадрыхтаванымі до 2020 года, таму што людзі выйшлі за хуткімі там дывідэнтамі, плюшкамі, а гэта не атрымалася, і ёсць расчараванне. Але я лічу, што за 5 гадоў створана інфраструктура, якую я называю там 5 пальцаў, і гэта не па прозвішчах, а гэта па функцыях: палітычная, ваенная, інфармацыйная, абарончая і перспектыва на будучыню. Вось гэтыя 5 пальцаў адной рукі, эта інфраструктура ёсць. Можна кожны з накірункаў крытыкаваць, але ён захоўваецца як базавы, як асноўны. Таму гэта вынік. І ёсць сёння ўзровень камунікацыі і магчымасць адбудоўваць коаліцыю по Беларусі, яна застаецца на высокім узроўні. У нас ніколі не было такіх магчымасцей камунікацый вось на ўзроўні там першых, другіх, трэціх асобаў, як зараз. Это таксама ресурс, это таксама патэнцыял. Ну, гэта ресурс, а як это нас наблізіла до наших мэтаў, якія мы прадэкларавалі ў 2020 годзе? Сёння не, але калі у вас ёсць гэтыя базавыя вот так накірункі, то калі заўтра гэта адбудзецца, вы не будете разгублена глядзець направа і налево. І ў гэтым ёсць важна захоўваць вот гэты фундамент. Важна захоўваць медыа, праваабарончыя структуры, тое, што я называю там інфраструктурай дэмакратычных сілаў. Гэта важна захаваць. І сёння якраз вот на гэта скіраваны, высілкі я бачу і той жа Святланы Ціхановскай у першую чаргу. Каб мы гэта не згубілі, бо калі мы это зруйнуем, вот тады гэта будзе параза. А што вы укладаеце ў слове калі заўтра здарыцца? Вот што здарыцца, якім чынам? То есть само сабой? Не, глядзіце, я вас падштурхоўваю да тэзіса там радыкалізацыя, сілавы сцэнар, вот. Я не спецыяліст па сілавых сцэнарах, есть людзі больш адказныя. Я лічу сабе даволі, так скажам, недрэнным прафесіяналам і па двух накірунках: пазітыўная альтэрнатыва і парламенцкая супраца. Усё астатняе гэта чалавек-будзільнік. І я думаю, што ўсё можа быць. Можа быць фактар вайны, мы не ведаем куды. Я бачу пэўны патэнцыял і ў тым, што мы атрымаем большую падтрымку ад, напрыклад, Польшы. Ведаеце, я думаю, што ў Польшы задумаецца ўсё больш і больш, што будзе праз 2 гады, напрыклад, калі Кітай пачне рэалізоўваць сцэнар захопу Тайваня. Многія эксперты гавораць, што гэта менавіта можа быць дэдлайн праз 2 гады. Але каб гэта зрабіць, Тайваню патрэбны вялікі шухер, што? Дзе? У Еўропе. За кошт каго ён можа гэта рэалізаваць, гэты сцэнар? Расія. У першую чаргу супраць каго? Польша. І тады Польша гэта азначае абсалютна іншы ўзровень матывацыі, чаму яны мусяць змагацца за дэмакратычную Беларусь. Беларусь без дыктатуры. Таму што адна сітуацыя, калі ў цябе мяжа з тым, хто заўтра на цябе пашлець, ўсё ж такі ёсць тое, што тэрыторыя, на якую трэба вот так глядзець яшчэ. Гэта нюансы, але мы пра іх мусім думаць сёння і ўлічваць, калі мы працуем з амерыканцамі, калі мы працуем з палякамі. Вот зараз прыйшоў той час, можа такі не абсалютна такіх непублічных рэчаў, але якія паказваюць, што сітуацыі могуць быць самыя розныя, і мы выходзім зараз за межы Еўропы.
Сёння калі мы говорим про наши дзені, то мы мусім думаць і про Китай, і про Лацінскую Америку, і про коаліцыі. Вот я зараз прыйшоў з адной сустрэчы, дзе мы былі з венесуэльцамі, з кубінцамі. І я разумею, што без адбудавання камунікацыі з імі нам будзе цяжка працаваць на амерыканскім рынку палітычным, рынку Трампа. У іх значна больш моцныя ресурсы, магчымасці і гэтак далей. То для нас гэта таксама шанец. І мы мусім працаваць на гэтым. Ну да, асабліва трэба пралічваць, глядзець там, що як там, хто там, Венс кубінец по паходжанню, да? Рубіо, да. Рубіо. І вот это былі людзі якраз, якія нам просто кантачаць з Рубіо. У нас пока яшчэ няма магчымасці зняць тэлефонную трубку і патэлефанаваць Рубіо. У іх такія магчымасці ёсць. Але вывучайце, можа быць такое пытанне даволі балючае, але вот што вас можа, вот вы хоць кажаце, што я прафесіянал, палітык, я вот как бы вот за палітычнае вырашэнне ўсіх там пытанняў, але што вас можа прымусіць узяць у рукі косы вілы і пайсці вызваляць палітвязняў, сярод якіх і ваш сын? Я про гэта ўжо гаварыў. Мне неяк адразу пасля таго, што здарылася у мяне на мяне якраз падышоў журналіст, калі майго сына узялі ў закладнікі і спытаў: вот, спадар Анатоль, вы так заўсёды імкнуліся як бы без вот гэтага іміджа гаўроша, які стаіць на барыкадах. Я тады сказаў, вот гэта тая сітуацыя, калі б мне вот у той час далі зброю, аўтамат. Але гэта эмацыйнае чыста, гэта эмацыйнае. Я ў Літве кажу, калі мы спрачаемся там наконт таго, што як працаваць з беларусамі, якіх там шмат, я ім кажу: ведаеце, калі, не дай Бог, нешта тут здарыцца, то я адзін з тых патэнцыйных, хто рэальна з Вільнюса не паедзе і гатовы будзе тут взяць аўтамат у рукі. Это яшчэ адзін сцэнар. Але вы зрабіце так, каб такіх людзей было як мага больш. Таму для мяне ўзяць зброю гэта так, гэта абараняць Еўропу пры самых розных там сцэнарах, і калі гэта датычыць маіх родных і блізкіх. Это вот тыя два сцэнары, калі я абсалютна падрыхтаваны і да касы, і да ўсяго астатняга. Ну, унутрана. Хаця, канешне, хацелася б, каб мы абышліся без такіх сцэнараў. Все ж таки, у адказ на ваше слово, что вы готовы наўзамен на месца сына сесці, ніякага сігналу адказу не было? Бо я ведаю шмат каму, што зараз пішуць там розны умоўны таварыш майор з рознымі прапановамі. Ну, вот гэта якраз другая частка. Яна датычыць, што ў бліжэйшыя там 3-4 месяцы я прагназую вельмі моцны ціск на ўсіх нас. І ў першую чаргу гэта будзе атака легітымнасці Святланы Ціхановскай. І мы ўжо бачым, вот гэта масавы паход у дэмакратычны асяродак прадстаўнікоў сілавікоў з мэтай там вярбоўкі і ўсё астатняе. Гэта вот частка гэтага сцэнара. Я думаю, што тут па міжнародных розных накірунках актывізуецца праца. Будуць атакаваць легітымнасць Ціхановскай, таму што гэта трэба прызнаць, падкрэсліваю, можна любіць яе, можна не любіць, але легітымнасць, якая дае палітычнае жыццё не толькі яе прыхільнікам, але нават і апанентам. Нават літоўскі дэпутат Сініцы, і то з Ціхановскай некія хоча для сябе бонусы атрымаць. І частка беларускай апазіцыі. Каб не было Ціхановскай, я не ведаю, ці захаваліся б яны у фокусе там грамадскай увагі. Таму мой прагноз у бліжэйшы час будзе складана цяжка. Мне ніхто ніякіх там прапаноў не перасылаў, але для мяне прыйшлі 3 чалавекі у Вільні, якія сказалі, што на іх пад ціскам на іх сваякоў выйшлі супрацоўнікі КДБ, і кожны з іх цікавіўся, якія кавярні ходзіць Анатоль Лябедзька, якім там транспартам ён ездзіць і чым ён там жыве. Вот гэта я атрымоўваў, але не наўпрост, а праз тых людзей, якія палічылі неабходным гэтую інфармацыю да мяне данесці. Ну і завяршаючы нашу размову, я таксама хацеў бы звярнуцца да вашага багатага досведа палітыка. Скажите, калатка, памятаеце, у 2020 годзе, калі вот пачаўся ўздым, калі прыйшлі новыя людзі і сказалі: ну, вы-то
старая апозіцыя, вы-то нічога не зрабілі за 30 гадоў, вы ні на што не здатныя, там гісторыі перамог у вас няма, а вось мы, пакаленне пераможнае, вось мы знаем, ведаем як, што мы зараз зробім. Вот не атрымалася з розных прычынаў, тут не будзем зараз, можа быць, аналізаваць, але прайшло 5 гадоў. Ці можна сказаць, што вось гэтыя неафіты, вось гэтае новае пакаленне, што яны ўжо таксама сталі старой апозіцыяй? Ну, усе мы у нейкім сэнсе стареем фізічна як мінімум, так, а калі займаемся яшчэ нейкай дзейнасцю, то тут такая ацэнка можа быць. Ведаеце, я ў 20-м годзе ўсё ж такі больш кайфаваў, чым вось плакаў ад таго, што там, ну, я чуў такія вот пасланні, размовы. Канешне, мне было недзе крышку там балюча, але ўсё ж такі на шалі вагаў, вот это то, што мы называем досведам, калі я лажыў гэта ўсё, то я лічыў, што вельмі добра, што тыя падзеі, якія былі, я быў іх сведкам, хаця сутыкаўся сам, я ў той час спрабаваў зладзіць, я займаўся блогерствам і хацеў зрабіць інтэрв'ю з Бабарыкам, мяне 2 тыдні мурыжылі, значит, сказали, вот яно будзе, а потым мне сказали, Антон Владимирович, ну, шчыра мы вам скажем, что не хоча команда Бабарыкі звязвацца з тымі, хто вот звязаны з лузерамі гэтымі, якія нічога не, і другая частка з радыкаламі, вось яны там мяне ўспрымалі як радыкала, і калі не любіць рэжым, то значит мы з імі і не будзем, а мы вот тут з рэжымам пройдзем паміж гэтымі струменьчыкамі, так? Усё гэта было, і гэта частка таксама досведу. Але на сённяшні дзень я лічу, што якраз місія вот такіх людзей, якія даўно у палітыцы, ўсё ж такі не ў гэтым, каб сказаць, ага, глядзіце, што, ну, вот, куды вы прыйшлі там. Я думаю, якраз наша задача зараз спрабаваць вярнуцца ў тую сітуацыю, каб не чуць, калі вы там Ціхановская зробіць гэта, а каб больш людзей ўсё ж такі гаварылі, калі мы што-небудзь зробім і прапаноўваць нешта. Таму я і гаварыў пра канферэнцыю «Новая Беларусь», чаго я там чакаю, гэта больш адказнасці ад людзей, якія выходзяць на мікрафон, якія гавораць там, окей, задаюць нейкія пытанні вострыя, там крытыкуюць, это ўсё нармальна. Але калі пры гэтым, каб кожны сказаў, вот глядзіце, я вот на год гэты бяру для сябе там 2-3 пункты, я іх здзейсню. Я прапановваў вот усім, давайте мы просто зробім вот вялікі запіс, колькі там прыедзе гэтых дэлегатаў, гэтых прадстаўнікоў, і каб кожны сабе зрабіў вот это хатняе заданне. А праз год, калі будзе яшчэ адна канферэнцыя «Новая Беларусь», неважна, дзе яна будзе, у якім горадзе, каб мы зрабілі справаздачу. Вот я, Анатолий Лебедько, ўзяў 3 пункты, і што я з іх зрабіў? Ці не зрабіў? Бо без гэтага мы зноў жа правісаем, і мы толькі у рэжыме чакання Дзеда Мороза там у выглядзе Ціхановскай, калі яна нам прынясе нейкія падарункі, а мы самі як бы збоку. Але ці чакаеце вы, што будзе агучаная нейкая стратэгія дзеянняў, ну калі не на 5 гадоў, то хаця бы на бліжэйшыя год, 1,5-2? Ну, будуць там працоўныя групы, і гэта ж звернута да ўсіх, хто прыязджае ў Варшаву, прыязджаюць неабыякавыя людзі. Ну, няма абыякавых вось, таму што это трэба знайсці самому нейкія магчымасці сюды прыехаць. А хацела прыехаць нашмат больш неабыякавых людзей, прычым, можа быць, дзесьці крытычна настроеных, але не атрымалі как бы запрашэнне. Ці не ствараецца Ціхановскай цёплая ванна на канферэнцыі? Вецер, хай гэтыя людзі, якія нас зараз чуюць і бачаць, спачатку вызначыцца, што яны хочуць. Ці прыехаць на канферэнцыю, ці байкатаваць, бо я ўжо заблытаўся, гледзячы на сацыяльныя сеткі. То яны байкатуюць, то яны гавораць, што іх не запрасілі і так далей. Таму трэба проста вызначыцца з вашай стратэгіяй. Што вы хочаце? Байкатаваць? Байкатуйце. Калі хто хацеў прыехаць, ну і яны прыедуць, наколькі я ведаю, там недзе 300 чалавек. Вось, ну ты іх каму пацвердзілі, вот, а каму не пацвердзілі? Хто атрымаў, вот Петрухін пісаў пра нейкага хлопца, які планаваў прыляцець з ЗША на канферэнцыю. Але яму сказалі, тут мы тут не хочам цябе бачыць. Глядзіце,
калі ёсць 300 месцаў, значит 300 месцаў все равно нехта не трапіць. Я ведаю, что праводзілася яшчэ праца так пэўнай верыфікацыі там, так, что гэта за чалавек. Но тут же не стаіць задача, я падкрэсліваю, что гэта вот будзе асабліва цяжка, і ну не сакрэт, что конечно туды і будуць накіраваныя і пасланцы Лукашенко. Ну гэта ж безумоўна, ніхто не стварае нейкую комфортную ситуацию. І мы ведаем, что папярэдніх там приезжали тыя люди и от Сапкалы там, и Петрухи на этих мерапрыемствах удзельнічаць, и, видать, будзе удзельнічаць. Сказать, что там вот повыразали усіх и усе, але каб были мои там сябрукі толькі, ну так ну, не атрымоўваецца, нейкі баланс повинен быть. Я думаю, что мы ўжо дакладна ведаем, что Тихановская не боится крытычных пытанняў. Яна ўжо научылася трымаць удар. Это не 20-й год. Это там не разгубленный человек, які не ведае, куды ён трапіў і чаму. Так что вот тут, что там Тихановская кагосьці боится ці чагосьці боится, гэта хлусня. Так само, як і хлусня, что будзе і так, як было і раней. Вот я наколькі ведаю, одна задача ставілася, ніякіх дакладаў там вялікіх, ніякіх вот этих падабраных там спікераў. Максімальна, каб больш было інтэрактыўна, каб прымал удзел зал. І самае галоўнае, будуць працоўныя групы. Вот працоўная група – гэта там, дзе чалавек можа рэалізавацца, бо там будуць фармавацца тое, што вы кажаце, стратэгія, план дзеянняў. Прыходзь туды, гэтыя групы вядомы, і ты ўжо прынось нешта. Ты ж вот гэтыя дні, чым ты там займаешься? Ты размаўляй там з тымі, хто не прыедзе ці не даедзе. Возьми ад іх, придзі да мікрафона і скажы, вось гэтыя не даехалі, але ў іх свайдрай вось такія прапановы. Усё можна рабіць. Гэта не тая сітуацыя, і гэта не аўтарытарны рэжым, і ніякая не дыктатура. Наадварот, гэта месца, дзе можна пачуваць сябе абсалютна комфортна усім. Ну так, вот это, дарэчы, сапраўды адметны момант, правильно кажа гаспадар Анатоль, что можна быць там крытычна настроеным, але мець свае прапановы, сказаць, вот ёсць такая прапанова, а ўвогуле вот раз, два, тры, што бяруся зрабіць я, а прыехаць і сказаць, а баба Яга супраць, и вот и все, ну как бы это, ну прыгожа, конечно, можно, картинка добрая для СМИ, которые любяць скандальчики попостить, ну як Еўрарады, да прыкладу, ну але тым не менш. Дзякуй вялікі, на жаль, трэба завяршаць нашу размову, працягнем дыскусіі на полях канферэнцыі «Новая Беларусь», якая будзе адбывацца ў Варшаве 9-10 жніўня. А я развітваюся з нашим гостем. Нагадаю, у нас быў кіраўнік цэнтра «Еўрапейскі дыалог» і дарадца Светланы Тихановскай па парламенцкім супрацоўніцтве і канстытуцыйнай рэформе Анатоль Лябедзька. Дзякуй, гаспадар Анатоль. До сустрэчы. Жыве Беларусь.